Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш эфірны дзень са студыі Еўрарады, як звычайна абмяркоўваем падзею ў Беларусі і за яе межамі. І пачнем мы наше абмеркаванне з маім госцем. Дарэчы, у мяне, здаецца, тут на эфіры ў студыі упершыню. Ну, але спадзяюся, што будзе часцей завітваць, тым больш, што сёння мы маем тут у нас шчасце бачыць кіраўніка камісіі па пытаннях статута, сябра фракцыі «Наступ» у Координацыйнай радзе 4-го склікання Евгена Караулова. Прывітанне, Евген. Всем прывітанне, дзякую вялікі, Зміцер, што запрасілі. Не, на самой справе я уже прыходзіў у гэту студыю, там быў... У студыі быў, я ж кажу, у мяне тут у эфіры ўпершыню. Евген, давай шмат пытанняў, таму давай адразу... Слухай, я сказаў, сябра фракцыі «Наступ». А што здарылася з Моладзевым? Мы змянілі свой назву яшчэ на пачатку года, мы даўно гэта абмяркоўвалі, як бы мы это не азначае, што мы перасталі займацца там моладзевымі праблемамі, але гэта праблема ў тым ліку была з пазіцыянаваннем. Калі кажаш, што ты з моладзевага наступа там ці нашым партнерам там ці замежным партнерам, а яны кажуць, колькі табе гадкоў, дзядзенька, да? Ну, не, яны, все, это значит, что нібыта нас можна пытаць толькі па моладзевых пытаннях, а мы на самой справе, як бы, ну, эксперты ў розных абласцях, разумеем розныя працэсы, там, вот, ну, я, напрыклад, кіраўнік камісіі пытаннях статутах, тут, як бы, нічого моладзёжнага няма. Вось, адпаведна, вырашылі змяніць наше пазіцыянаванне і прыбралі гэтую частку. Евген, у такім выпадку, як кіраўнік камісіі па пытаннях статута, пытанне, якое вось цягам апошніх 2 гадоў дзейнасці Координацыйнай рады 3-го склікання даволі часта гучала тут у нас у студыі, асабліва, скажем, ад такіх прадстаўнікоў Координацыйнай рады, як Александр Кнырович, да прыкладу, да і іншых. От як вам, кіраўніку камісіі па пытаннях статута, той факт, што статут быў зламаны, цытую Кныровича, праз калена ось кіруючым там ці там, скажем, пераможцамі, якія былі большасцю у гэтай радзе 3-го склікання? Сапраўды, на пачатку Координацыйнай рады 3-го склікання быў такі крызіс вялікі, былі спрэчкі, мы нават хвалявалі, што будзе Координацыйная рада бальшавікоў, Координацыйная рада меншавікоў, але, на шчасце, наша фракцыя тады яшчэ запрапанавала фармат, сустрэцца, абмеркаваць, што каму не падабаецца ў статуце, неяк дамовіцца аб праўках у яго, і пасля гэтага былі праведзеныя галасаванні. То бок гэта моладзевы наступ быў ініцыятарам гэтай ломкі праз калена? Не, мы былі, наш адказ быў рэакцыяй на тое, што адбываецца, што людзі не маглі дамовіцца, і мы прапанавалі свае такія пасярэднічацкія паслугі, ну, тым более, што мы ж таксама сябры Координацыйнай рады і не хацелі бы, каб это ўсё развалілася. Вось, і мы тады прапанавалі, стварылі працоўную групу, мы доўга это абмяркоўвалі, таксама прадставілі пляцоўку, таму што это было у Алесе на беларускам моладзевым хабе, і збольшага там дамовіліся, стварылі чарнавікі, па шмат якіх пунктах мы дамовіліся. Там засталіся, колькі памятаю, ну, где-то пунктаў 5, можа 7, і па іх былі асобныя галасаванні, і кожнае тое, што прайшло, атрымала 2/3, як згодна са статутам, і все было збольшага урэгулявана. Вось, а пазней, каб такіх канфліктаў пазбегаць у будучыні, я прапанаваў стварыць камісію па пытаннях статута, таму што збольшага спрэчкі ўзнікаюць з таго, што людзі па-рознаму чытаюць адны і тыя ж нормы, і павінен быў быць такі орган, які бы дапамагаў людзям, ну, вырашаць вот такія канфлікты, каб яны не разбуралі ўсю Координацыйную раду. І калі мы паглядзім на Координацыйную раду 3-го склікання 2 гады, і там часта былі канфлікты, там сышла ці не сышла Ольга Велічка, сышоў ці не сышоў блок Воля. У камісіі пытаннях статута мы гэта ўсё вырашалі, і камісія давала рашэнні, якія дапамагалі урэгулёўваць гэтыя спрэчкі. Так, Евген, вы так і не адказалі на пытанне, і на закі такі рабіў Кнырович не адзін раз. Статут быў зламаны аб калена ці не? Ну, а што гэта значыць? Ну, гэта то значыць, што вот быў нармальны статут падчас праўлення Егорова і яго фракцыі ў Координацыйнай радзе 2-го склікання, а потым пад сябе фракцыя Латушкі там і Руху за свабода нешта там змянілі, памянялі, сапсавалі, зламалі і гэтак далей. Не, так дакладна нельга сцверджваць, таму што ў фракцыі каманды Латушкі Рух за свабоду у Координацыйнай радзе 3-го склікання было
было только 1/3, а для того, каб змяняць статут, трэба 2/3. То бок, калі бы іншыя лічылі, што это все робіцца толькі дзеля адной фракцыі, ну, тады б, напэўна, людзі не хацелі галасаваць, так? Так, Евген, вы зараз отбеливаете фракцию Латушки, типа, как бы кажете, стверждаете, что Кнырович подманывая. Не, нет, глядзіце, так у палітычным, напэўна, палітычнай лексікай так можна казаць, асабліва калі ты вельмі незадаволены зменамі ў статуце. Напэўна, калі бы і мне это вызывало такое адтаржэнне, то я бы таксама, может быть, выкарыстоўваў такую лексіку. Разам з тым, калі мы паглядзім на працу КР3, то збольшага там прапановы, якія выносіліся фракцыі беларусы, якая стала блок Прокоп'ева і Егорова, то яны там, ну, калі яны былі добра падрыхтаваны, то падтрымліваліся. Там, напрыклад, была заява па верамейчыку, слуханне па верамейчыку, ці стваралі рэестр маёмасці, канфіскаванай маёмасцю ў Беларусі. Таксама была падтрымана фракцыя Латушкі, ну, і іншымі фракцыямі. Да таго, што калі добрыя прапановы, то яны як бы падтрымліваюцца. Калі робіш працу, то это відаць. А Ну, калі так. не робіш, то толькі ходзіш і на другіх пляву. Ну так. Ну, як бы, да, там узгадваецца... Я пераклаў з вашай палітычнай мовы на чалавечую. Ну, дзякуй. Ну, я правильно пераклаў? Ну, калі ты робіш, то цябе падтрымліваюць. Добра. Не было збольшага такіх як бы праблем. Бывалі, конечно, калі пытанне там какой-то палітычныя розныя погляды, ну так, могуць не падтрымаць, але... Евген, тады працягнем. Вось зараз ужо сабралася, ну фактычна хутка пачне працаваць, мы про гэта яшчэ зараз паговорым, каардынацыйная рада 4-го склікання. У чарговы раз ламаць статут будуць? Я не, ну, напэўна, не, мне цяжка сказаць, ну, я пакуль не ведаю, уже поступілі ў сакратарыят, былі апублікаваны для дэлегатаў, я ад прапановы ад блока палітычных зняволеных Юрай Зенкович там запоўніў форму, даслаў прапановы там, а памочніку дэлегата, іншыя рэчы, але пакуль такіх прапановаў, нейкіх кардынальных зменаў статута не было, але я думаю, што за апошні 2 гады мы заўважылі шмат якіх прабелаў, якія трэба было бы удасканаліць, у тым ліку ад камісіі пытаннях статута. Я бы хацеў, каб тыя рашэнні, якія былі ею прыняты, былі імплементаваны ў статуце, каб мы іх там не шукалі ў розных месцах. Я да чаго пытаюся. Справа ў тым, што ось нават на гэтым этапе падчас выбарчай кампаніі перад галасаваннем, вось падчас той дыскусіі ў моладзевым хабе, якую ладзілі, якую я мадэраваў, гучалі словы пра неабходнасць рэформы каардынацыйнай рады. Пра гэта казаў і той же самы Кнырович не адзін раз. Пра гэта на этой дыскусіі казаў нават пакуль яшчэ дзеючы спікер рады Артём Брухан. Казалі іншыя людзі. Калі гэта рэформа, то адпаведна мусіць быць і змены статута ці не? Не зусім так. Ёсць гэтыя рэформы хутчэй як бы прапаноўваліся як палітычныя, так? А ў нас ёсць пагадненне паміж АПК ОС аб'яднаным пераходным кабінетам, офісам Светланы Ціхановскай, Каардынацыйнай рады, і вот менавіта там хацелі бы ўносіць змены. І это як бы нават, ну, вышэй як статут, тому што это міжбаковае пагадненне, і там ёсць пэўныя працэдуры, як его змяняць, но змяняць трэба як бы там, да? Потому что мы бачылі, што людзі, ну, не ўсе разумелі як бы сэнсу Каардынацыйнай рады, і таму, напэўна, у тым ліку была нізкая яўка. Ну, конечно, яшчэ там публікацыі нашай нівы дапамаглі, вось, але дапамаглі. Але так, трэба змяняць і надаваць больш правоў Каардынацыйнай рады, каб яна мела больш уплыў на палітыку як бы так, ну, нашых дэмакратычных сіл, да? Напрыклад, на фарміраванне аб'яднанага пераходнага кабінета, тому што зараз мы толькі рэкамендуем, і, ну, па сутнасці як бы Светлана Ціхановская можа не прыслухацца да нашых рэкамендацыяў, хаця хочу заўважыць, што 2 гады таму, ну, за гэты час мы 3 гады. Мы толькі аднойчы не ўзгаднілі кандыдатуру на пасаду АПК, это Азарова, і як бы
Ну, я лічу, што мы мелі рацыю як Координацыйная рада ў тым выпадку. Так, таму і трэба даваць нам больш у гэтым плане паўнамоцтва. Таму што зараз, напрыклад, ну, Светлану Ціхановскую как бы мы абралі ў 2020 году, і цяпер уже менш маем уплыву на яе, на офіс, таму што, ну, няма такіх мажлівасцяў нам пераабраць нацыянальнага лідара, так, як у нас запісана ў пагадненні. Таму, а Координацыйную раду можам, так, это такая вот сувязь с людзьмі, дзякуючы выбарам, як у дэмакратычных краінах. Евген, вам не падаецца, што вось гэтае пагадненне, ну, можа быць, трэба скасаваць ці перагледзець вельмі кардынальна? Конечно, трэба перагледзець і надаць больш паўнамоцтваў Координацыйнай радзе, каб мы, то бок вы згодныя з тымі сцвярджэннямі, калі казалі пра тое, што гэтым пагадненнем фактычна Координацыйную раду падпарадкавалі офісу, ну і Ціхановскай. Ну, там не только прям подпорядковали, но так, нам как бы немножко атрымаў, что у нас стало меньше паўнамоцтваў, так? А трэба не тое, каб вярнуць, а надаць больш, каб мы, напрыклад, фармавалі аб'яднаны пераходны кабінет, як в таких парламенцкіх краінах, так? І наколькі ведаю, ну, большинство лідараў там дэмакратычных сіл таксама сцвярджаюць, што найлепшы спосаб кіравання дзяржавы это парламенцкая рэспубліка, да? Там вот калі пачытаем канстытуцыі Лебедзікі, Анатолія Лебедзікі, то там же таксама парламенцкія формы. І як вы это плануеце зрабіць? А ці не дадзіце вы, князь, нам больш паўнамоцтвам? Не дам. Дзякуй вам, вялікі князь, мы пайшлі, да? Ну, нет, конечно. Все-таки у нас теперь есть пагадненне, там есть працоўныя групы, будем дамаўляцца. Як бы, я думаю, что у нас все атрымаецца. Некалі, як бы, Координацыйная рада была таким советом каля Светланы Ціхановскай, но мы же уже прошли такі шлях, что теперь нас абіраюць беларусы. Добра, да практычных пытанняў. Шмат казалі ўжо зараз пра Координацыйную раду 4-го склікання. Калі яна пачынае працаваць? Ой, тут могу такое весці трохі гісторыю, что... Так, толькі не да печенегаў і полаўцаў, калі ласка. Нет, толькі до конца траўня. Координацыйная рада мае 30 дзён на тое, каб правесці першае паседжанне і пасля канчатковага зацвярджэння выбараў. І сакратарыят, у якім я працую, ну, як бы у службе протокола Координацыйнай рады, я этим всем заняўся, потому что это наш абавязак всех зарэгістраваць, все фракцыі, каб кожны делегат меў досяг там до наших тэчак и так далее. И это все затягнулось, потому что там две фракции не могли никак заполнить формы, выслать нам электронные почты, и из-за этого трохи затягнулось. И вот только у понедельник распачалось голосование, калі проводить першее паседжанне. Учора оно скончилось голосование, уже можно сказать, что першее паседжанне адбудзецца у гэтую пятницу у 19:00 по мінскім часе ці 18:00 по варшавскім часе, так? На повестке будут дэбаты спикера, і вот ёсць прапановы, якія, напэўна, набудуць з Юрая Сязянковіча. Унікальнасць першага паседжання, што дэлегаты галасуюць за это зацвярджэнне. А што значыць дэбаты спікера? Ну, на пасаду спікера. Так ужо вырашанае пытанне. Вот быў у нас Алесь Михалевич, які сказаў, што фактычна ўжо вядома, што Брухан будзе далей спікерам. Ну, калі яго высунець фракцыя каманды Латушкі руху за свабоду, то, ну, напэўна, высокая імавернасць, што будзе все ж таки амаль палова месцаў. Але все адно ёсць яшчэ пэўныя працэдуры. Там, напрыклад, у нас вот уже учора мы абралі таксама спікера першага паседжання, это Юрый Губарэвіч, а сакратар там яшчэ... Як это супадзенне якое? Ён таксама з фракцыі Латушкі руху за свабоду. Ну, людзі, дэлегаты Координацыйнай рады там галасавалі по-рознаму, вынікі яшчэ будуць апублікаваны. Наколькі памятаю, ён атрымаў толькі каля 60%, это, конечно, большасць, но как бы по-рознаму дэлегаты галасавалі. А вот, напрыклад, на пасаду сакратара каманда коаліцыя Латушкі руху за свабоду нікого не высунула, і там было 3 кандыдатуры, а ніхто не набраў большасць. Будзе вот сёння распачаты другі тур. Там я, Евген Карол, ад фракцыі Наступ высунуты, і Ірына Маклейн ад Еўрапейскага выбара. На пасаду сакратара, да. Першага паседжання, так. Ну, так запісана ў статуце.
Сакратара першага паседжання. Так, это только люди отбираются на первое посещение, а потом уже позднее будут проведены выборы на спикера, секретаря КР-4, вице-спикеров, и комиссии будут ствараться, так, потому что все комиссии исполняют свою працу, как только начинается КР-4. Добра, тады яшчэ одна, ну я не ведаю, наколькі ўсё ж таки таямніца не, але сакратар КР-4, ну я так разумею, по-ранейшаму будзе ўжо так прыросшы до гэтага стула Іван Краўцоў? Не, Иван больш, ну, як бы мы это абмеркавалі ў нашай фракцыі, тому што Іван балатаваўся ад наступу і прайшоў, дарэчы, у Координацыйную раду 4, будзе дэлегатам Координацыйнай рады 4-го склікання, і мы абмеркавалі, што як бы Іван пагадзіўся, што высунем маю кандыдатуру на пасаду сакратаря Координацыйнай рады 4-го склікання. То я апошні паўгады уже вот працую ў службе протокола, как бы фактычна забяспечваю там всю працу, арганізоўваю галасаванне, связываюся з дэлегатамі. Мне падабаецца, то бок Краўцоў ужо паўгады таму пачаў пераемніка рыхтаваць. Ну, не, ну, напэўна, так. Канчаткова мы это все абмяркоўвалася вот на пачатку гэтага месяца, але загадзя я выказаў такое жаданне, што мне просто, ну, цікава этим займацца, і это яшчэ пачалося ў канцы 24-го года. Як бы я пачаў гэтым всем займацца, там вучыўся, што-то как бы арганізоўваў все працэсы. То бок пакуль што вядома, што на пасаду сакратара першага вот этого пасяджэння ёсць 2 чалавека, а на такую ўжо стабільную пасаду сакратара КР-4 яшчэ вылучэння прэтэндэнтаў не было. Нет, яшчэ не было, это будзе вот адбудзецца, калі мы пройдзем уже першае паседжанне, калі у нас будзе спікер, і тады так будем паступова, каб людзі там, ну, умоўна, там не бяруцца на сакратара, ну, ой, на спікера пойдут, может, на сакратара нехта захоча там. Ну, вы ж там кантактуеце паміж сабой. Ну, там, конечно, ёсць там некая. Контактуем. Ну, конечно, ёсць як бы 2 працэсы, статутны і какой-то... Ну, то хтосьці ўжо вядома, хто будзе спрабаваць так, у вас вырваць перамогу на этом галасаванні за пасаду сакратара? Гэтага пакуль яшчэ невядома. Ну, напэўна, некаторых фракцый будуць прапанаваць сваіх кандыдатураў, і так будзе лепш, нават калі будзе какая-то хаця бы канкурэнцыя, ну, каб людзі маглі сапраўды абіраць, не толькі галасаваць за аднаго чалавека. Евген, ну гэта зразумела, што першае пасяджэнне гэта звычайна такое працэдурныя пытанні, вызначэнні, хто там, якія хто там куды пойдзе, там вот дзякуй вам за добрую працу нашыя папярэднікі, там медалі, там нейкія там цукерачкі і ўсё астатняе, але калі казаць пра наступнае, вот вам бачыцца, што найперш варта было б чым, якімі пытаннямі, якімі праблемамі заняцца Координацыйнай радзе 4-го склікання? Вот ваше бачанне, я зараз не кажу там за агулам, вот вы як дэлегат, вот ваше меркаванне. Ну, калі я стану сакратаром, то я уже не буду дэлегатам. Ну, але зараз могу сказаць, што мне здаецца, што зараз вот лета і акурат трэба заняцца этой рэформай Координацыйнай рады, тым более, што будзе канферэнцыя новая Беларусі штогадовая, і звычайна перад ёй там адбываецца слуханне прадстаўнікоў ПК, і было бы круто, калі б мы паспелі зрабіць рэформы, і на канферэнцыі там уже прадставілі новую дамову, ці адрэдагаваную дамову, як это было 2 гады таму. Ну так я з ваших слоў зразумеў, што рэформа КР, якая вам бачыцца, гэта найперш палітычная рэформа, і гэта найперш рэформа, якая надасць больш магчымасцяў, правоў і паўнамоцтвам Координацыйнай рады. Умоўна кажучы, перапісаць вось гэтае пагадненне паміж КР офісам і кабінетам, і ўсё, і шчасце будзе, рэформа закончылася. Ну, нет, рэформы ніколі не скончваюцца. Як бы кожны раз апынаецца, што может нешта не работать, нешта трэба удакладніць, нешта забылі. Калі бы рэформы это быў канечны працэс, напэўна, не было б там канстытуцыйных судоў, таму што адзін раз напісалі канстытуцыю, ўсё добра і гэтак далее. Нет, это ідзе ўвесь час, але гэта, мне здаецца, адной з асноўных рэчаў, якую мы вот хутка павінны зрабіць, а потым уже как бы можам працаваць далей, і дэлегаты тым более будуць разумець як бы свае
свои полномоцтва, да, что вот, напрыклад, комиссии там уже не будут існаваць где-то толькі ў межах КР і разлічваць на себе, а будзе, мажліва, какая-то больш сталая супраца з прадстаўнікамі ОПК, і больш будем на это ўплываць. Ну добра, будем сачыць за тым, якія будуць прапановы, як вам бачыцца рэформа і ці будзе яна адбывацца ўвогуле, таму што узгаданы намі не раз Кныровіч вось у адным са сваіх апошніх допісаў у Фейсбуку как бы вельмі выказваўся за тое, каб рэформы адбыліся, але з такім пэўным сумневам. Я тут магу як бы пакрытыкаваць трошки, конечно, спадара Александра Кныровича, тому что вот, напрыклад, 2 гады ён там казаў про эту палату экспертаў, якая павінна была быць створана пры Кансэнэрадзе. І я просто так зразумеў, чаму, напрыклад, яны не прапанавалі какую-то рэформу, і мы, может быть, за это і прагаласавалі. Як бы ніколі ніхто не казаў, што нет, мы там супраць этой рэформы, все як бы просто, может, она нікому не была цікавай, таму як бы ее не было. Ніхто не перашкаджаў Александру Кныровичу стварыць гэтую прапанаваць такую ідэю. Вось, але магу яшчэ пра КР4 дадаць, што тут, конечно, мы яшчэ не пачалі працу, але ўжо пачаліся там розныя скандалы, асабліва з адным спісам, где кожны дзень... Мы про гэта паговорым, пакуль там как бы да. Ладно, будем сачыць за тое, што будзе з гэтымі рэформамі адбывацца, але вось пра скандалы, але да такіх скандалаў, на якія вы хацелі паакцэнтаваць увагу, мы зараз вернемся. Я да падзеі, я зараз да вас звяртаюся як да дэлегата Координацыйнай рады 3-го склікання, сяброўкай якога, дэлегаткай якога з'яўляецца і Тацяна Мартынова. Так. І вось Тацяна Мартынова потрапіла ў такую сітуацыю, што пад бан, пад візавы бан, наколькі я разумею, ёй забаранілі на 10 гадоў уезд у Еўразвяз, яна не змагла з Украіны праехаць у Польшу з гэтай нагоды. Слухайте, Координацыйная рада, ну, правда, так і не дайшло дело, ну, справа ж, конечно, складаная, але нават збіралася там нейкі зварот зрабіць з нагоды падзеяў у Венесуэле. А з нагоды падзеяў і сітуацыі, якую трапіла Мартынова, некай заявы зварота Координацыйнай рады 3-го склікання, якая яшчэ дзейнічае. Нема. Што такое? Ну, так, это... Да, у нас не было заявы, потому что все уже... Ну, в таким, ведаеце, пераходным стане, што уже вот-вот павінны запрацаваць Координацыйная рада 4, і это трошки так, ведаеце, неупэўнены трохі стан, хаця, конечно, да, вы маеце рацыю. Што значит неупэўнены стан? Я разумею, што ўжо там перад адпускное, умоўна назовём гэта, настрой, але калі твой калега трапляе ў такую сітуацыю, ну, как бы павінны сабрацца, как бы абурыцца, выказацца з гэтай нагоды, а атрымліваецца, что всем пофиг? Не, ну, так, у Координацыйнай радзе як бы кожного ёсць какие-то свои функции, какие-то обовязки. У нас есть, напрыклад... Я не асабіста вам прэтэнзіі выказваю, я кажу ўвогуле пра... Ну, я разумею, але у нас ёсць, напрыклад, там правная камісія, якая акурат такімі кейсамі, наколькі памятаю, павінна было бы займацца, і плюс сама Тацяна Мартынова з'яўляецца дэлегаткай Координацыйнай рады. І яна павінна была сказаць: давайте мы пра мяне зараз дадзім заяву, давайте я нават напишу тэкст. Так, что ли, павінна было зрабіць? Ну, а чаму нет? Ну, она мае такое право. І як бы пакуль што мы ведаем толькі з медыа, што там здарылася. Напрыклад, я асабіста там, ну, как бы... Сама Тацяна Мартынова яшчэ до конца, наколькі я ведаю, не ведаю, на падставе чаго быў забаронены гэты бан, і яна там яшчэ разбіраецца, таму як бы працэс яшчэ ідзе. Але... Ну, вот вам не падаецца, вот я як дэлегата пытаюся, вам не падаецца, што, ну, прынамсі там спікер, ці там віцэ-спікеркі павінны былі там выступіць ініцыятывай, там хлопцы, дзяўчаты, давайте збяромся па зуме хаця бы і абмяркуем гэтую сітуацыю, можа быць, выступім з нейкай заявай. Ну, тут все ж таки ёсць адрозненне, тому што сама Тацяна Мартынова, як вы заўважылі, она з'яўляецца дэлегаткай, і яна магла бы нам як бы падрабязней там распавесці дэталі этой справы, каб мы, ну, не пераказвалі тое, што мы самі прачыталі, давалі какие-то свои интерпретации, так было бы правильней. Потому что калі мы зараз самі это зробім, то мы можем зрабіць какие-то помылки. Добра, так, вы выходзілі на Мартынову, там дзе, можа, ёй няма магчымасці там расказаць, можа, ёй не да таго, там патэлефанаваць
напісаць, звязацца там по зуме, по скайпу і сказаць там: Тацяна, что там адбываецца, мы тут коорднацыйнай рады хвалюемся, думаем, ці пісаць якую-небудзь заяву з гэтай нагоды, але не ведаем, што ў заяве пісаць, патлумач, што адбываецца. Ну, Тацяна Мартынова казала і публічна, наколькі памятаю, што она зараз сама высвятляе там все эти праблемы з дапамогай юрыстаў, тым ліку ва ўкраіне, каб ну і в Евросоюзе, каб высветліць все абставіны гэтай справы, таму как бы працэсы ідуць. Вось, і конечно, калі трэба будзе там заява ад Координацыйнай рады, я ўпэўнены, што мы там падтрымаем, выпусцім, дадзім какую-то даведку, што там Тацяна Мартынова дэлегатка Координацыйнай рады 3, Координацыйнай рады 4, этом не будзе праблему. Ну да, асабліва калі яна сама тэкст яшчэ напіша заяву, так вообще будзе ўсё прекрасно. Ну ўсё ж таки, так як яна непасрэдна удзельніца этого працэсу, то напэўна яна лепш за ўсіх будзе ведаць, што хацелось бы ёй бачыць, што было бы лепш, каб было ў гэтым у тэксце гэтай заявы, потому что ну калі мы напішам, то там будет только то, что мы прачыталі ў медыі, там можа быць скажоная інфармацыя, потому что ну як мы ведаем, там нас некаторыя медыа не зусім дакладна перадаюць сэнсы, можа скласціся неправільнае ўражанне. Добра, ну але у любым выпадку не з кіраўніцтва Координацыйнай рады, не з сакратарыята, вот за гэты час ніхто на Мартынову не выходзіў і не спрабаваў з ёй кантактаваць афіцыйна, вот так афіцыйна, умоўна кажучы, ад структуры Координацыйнай рады. Ну, мы кантактавалі ў справе фармавання фракцыі Координацыйнай рады 4-го склікання, яна даслала нам інфармацыю, з гэтым было ўсё. Ну гэта малайцы, да, а з нагоды вот яе трапляння ў такую сітуацыю на мяжы яшчэ не скантактаваліся. Да, ну, як бы мы заўжды адказваем, намагаемся там амаль 24/7 ёсць дасяг і намагаемся заўжды ну як мага хутчэй адказваць дэлегатам, тому што бываюць розныя патрэбы, там пішуць какие-то трэба, напрыклад, пацверджанне, што дэлегаты КР там ці яшчэ какие-то пытанні, мы намагаемся заўжды аператыўна адказваць. Конечно, на жаль, не заўжды атрымліваецца, але ну, намагаемся быць на сувязі, тому што ну, сакратарыят працуе дзеля дэлегатаў, каб Координацыйная рада працавала. Слава Богу, як бы Тацяна Мартынова на волі, жива, як бы... Ну, гэта да, але тут зараз узнікае пытанне, як ўсё ж такі па магчымасці паспрыяць вырашэнню гэтай сітуацыі і, можа быць, как бы зняцця гэтага бану. І тут ёсць такая, я ўжо казаў, размаўляў з юрыстамі на гэты конт, як варыянт, каб, скажем, офіс, кабінет, Координацыйная рада, а лепей, каб усе агулам звярнуліся да польскіх уладаў, там, да разабраліся да міграцыі там ці там яшчэ да каго, тут уже трэба высвятляць нюансы, я недакладна ўсё ведаю, каб разабраліся, з якой нагоды яе ўнеслі ў гэты спіс на забарону ўезда, можа быць патлумачыць, што як перадаставіць вось гэтыя паперы, пра якія вы кажаце, але ну для гэтага трэба сабрацца, вызначыцца. Ну а я так разумею, чакаюць усе, пакуль пачне працаваць Координацыйная рада 4-го склікання, каб на яе ўжо спіхнуць этую справу і сказаць, это ўжо ваша, разбірайцеся, тым больш, што яна і дэлегатка КР4. Але гэта не ўсе скандалы, інтрыгі і расследавання. Я так разумею, што больш за ўсё вас зачапіла сітуацыя не тое, што там са спісам еўрапейскі выбар, а з адным чалавекам, з Алінай Харысавай. Ну, з улікам того, що адбываецца з еўрапейскім выбарам, то не толькі уже з Алінай Харысавай, але ну так. Ну так, ну але больш зачапіла менавіта сітуацыя з Алінай. Чаму? Таму што як бы Аліна Харысава некалі была яшчэ ў спісе моладзевага наступу, у фракцыі моладзевага наступу Координацыйнай радзе 3-го склікання, і мы з ёй уже былі даўно знаёмыя, нас шляхі нашы разышліся, але ну некалі ж была все-таки там нашы паплечніцы так по фракцыі, і яшчэ тады былі, так скажем, пытання да працы, ну в сэнсе не тое, што яна там агентка, в сэнсе, што да якасці як бы супрацы сумеснай, як пабудаваны працэсы, вот нашы шляхі разышліся. І тут вот праз 2 гады зноў нашы шляхі сыходзяцца ў Координацыйнай радзе 4-го склікання, таму што яна дагэтуль не адмовілася ад мандата. Это значыць, што яна яшчэ з'яўляецца дэлегаткай Координацыйнай рады 4-го склікання. У нас няма такого прыпынення мандата. Ты як бы альбо дэлегат, альбо не дэлегат. Там
выключэнне только для сакратаря. Вось, і яна з'яўляецца, значыцца, дагэтуль дэлегатка Координацыйнай рады 4 і зачапіла, таму што спачатку, калі я ўпершыню убачыў яе пост, ну, я нават не бачыў яшчэ того відэа Пратасевіча, я быў здзіўлены, але быў, ну, як бы рады ў тым плане, што, ну, добра, вот прызнала памылку, значыцца, ну, не будет вот этого, как бы, долгого скандала, как бы, да, что не будет так долго тягнуться. И какое же было моё здзіўленне, калі, як бы, з часам все пачало, як бы, змяняцца, трохі перапісвацца, удаляцца каментары, і ну, як бы я был этим шокованным, и меня еще больше здивили там, типа, комментары, как-то высылая променне падтрымки там, ну, как бы вот люди там писали, меня это моцна, ну, как бы здивило, потому что ну, как бы человек такое нарабіў, і пасля этого, ну, падтрымка мне как-то здаецца дзіўнай. Добра, што сазналася, але сам пост як бы быў такі яшчэ напісаны трохі, што ну вот этот кружок там. Ну, то бок вы лічыце, што калі чалавек памыліўся там ці зрабіў памылку, ці там я не ведаю, але прызнаў гэтую памылку, то падтрымаць яго гэта не тое, што трэба. Ну, справа ў тым, што ў тым пасце былі не только як бы памылка, там былі яшчэ апісанне, што вот там все это пропаганда, все это AI, там іншыя рэчы, но мне, ну, вот это вот оправдыванне, оно мне трохі здзівіла. Можна было там добрыя каментары оставляў яшчэ, ну, былі некаторыя нармальныя каментары, што типа вот этот тэкст, там адзін з каментараў быў тэкст для лахоў, таму што і там все было это пералічана. Меня таксама трохі здзіўляла. Я только пазней паглядзеў там этот сюжет Пратасевіча, мне здаецца, это не было важно. Дастаткова было глядзець, што піша як бы сама Аліна. Вось, і я, ну, асабіста лічу, што, конечно, людзі могуць памыляцца, все маюць права на другі шанс, але, ну, калі чалавек сапраўды як бы вызнае сваю памылку. Але калі такая сітуацыя здараецца, мне паказалось важным все-таки как-то публічна выказацца было пра гэта, таму я такі зрабіў пост эмацыйны, і некаторыя людзі, ну, нават у маі падпісчыкі, я выкладаў в Інстаграме, там на першы пост была рэакцыя, што, чаму, а пад канец поста як бы, ну, дзякую, зразумела. Тут як бы логіка зразумела, вось, таму важна было выказацца, ну, вось. Так, ну, гэта пытанне ад дарогі, можа быць, агульнае, пазней трошку зададзім. Як вы лічыце, ўсё ж такі, вось у дадзенай вы сказалі, яна мандат яшчэ как бы не здала, яна застаецца дэлегаткай ужо абранай фактычна Координацыйнай рады 4-го склікання. Вы лічыце, што следам за прыпыненнем супрацы там з офісам, там з якімі-небудзь іншымі праектамі, з Еўрарадыё, дзе яна таксама была у рэгулярных эфірах, яна мусіць і гэты мандат скласці? Ну, мне здаецца, што павінна была бы так, ну, тому что і как-то апрацаваць гэту всю сітуацыю, альбо, ну, можа, у меня просто там паралельна адбываецца яшчэ іншая же сітуацыя. На наступны дзень Еўравыбар заявіў, што яны са сваіх радоў пазбаўляюць сяброўства Александру Мамаеву. У меня і дагэтуль як бы ідзе, там ідуць лісты розныя ад Еўравыбара, што вот страцілі там давер да Александра Мамаева, яна не дэлегатка Координацыйнай рады 4-го склікання. Меня так это здзіўляе ў параўнанні з той сітуацыяй, як бы да Аліны Харріса у вас як бы давер працягваецца. Мне это трохі дзіўна. Агулам тут уже ўсё ж такі выбар, ну, конечно, за Алінай, но напэўна было бы скласці, как-то адпачыць, падумаць, ну, пра свае дзеянні і пра сваю будучыню, як бы. Добра, я так разумею, што вы ўсё ж таки вельмі балюча ўспрынялі гэтую сітуацыю, і ўсё ж таки, калі вяртацца да вашага допіса, у самой гэтай сітуацыі з Харрісавай, што вам падаецца найбольш, ну, как бы неадпаведнае дзеяннем? Што было самай галоўнай памылкай, у чым, то бок ўсё ж таки доказаў таго, што яна там нейкую інфармацыю зліла, што
што яна там сапраўды там супрацоўнічала, падпісала нейкае пагадненне з КДБ, нема. Ну, як і адваротнага пакуль што, але тым не менш. Я думаю, що ми тут вже, правда, ніколи не доведаємося, якби, і справді можна допускати, що Аліна так намагалась там патролить КДБ, але добре писала Лиза Прокопчик, так, сяброўка моей фракции, что, типа, одно из наиглавнейших, это чтобы у тебя в команде были сябры, так, до яких ты можешь звернуться, потому что, например, до меня так само писали, там разные спецслужбы, может, здаецца, украинские, и я подумал, что, может, ну, так само там как-то патролить, слить им открытые документы, потому что там обещали какую-то сустрэчу в Варшаве или что, может, заплатят. Я одразу про это написал в свою фракцию. Но мне сказали, что это ерунда, лепш этим не заниматься. Ну все, я забанил, как бы больше с тем человеком не контактовал. Тому как бы и я открыто как бы написал, потому что ведаю, что мы как бы фракция, мы сябры, да, там сабраліся разам і ёсць давер пэўны, я вот так зрабіў і думаю, што Аліне это трэба было б так зрабіць і можа ёй бы далі какие-то парады, можа сапраўды там можа атрымалась как-то вывесці там не ведаю какую-то даведацца інфармацыю ці нешта такое, але как бы она абрала вось гэты шлях і это яшчэ не зразумела ў выніку, ці ведаў офіс ці не, таму што NDA. Ну вось, дзякуй, што да нас завітала ў каментары Аліна Харысова, якая задае вам, Евген, пытанне. Адкуль Караулаў ведае пра тое, што ў мяне была за аварыя? Чаму ведае пра гэта лепш за мяне, піша Харысова. Про аварию я пазначаў, што гэта як бы з каментароў, але на это ніяк не абвергаў у тых же каментарах, што як бы там не зусім была авария, таму я на этом не рабіў моцны акцент, як бы мяне больш за ўсё вот эта ситуация, ці ведалі в офісе, ці не ведалі. І мне на самой справе мне у тым моманце мне нават было шкада Аліну, тому что ну, как бы все набросились, да, и там какой-то пачаўся уже хейт, и я в своей фракции писал, что может какую-то заяву, ну, не ў падтрымку, ну, как-то вот галоўнае с этой ситуации зрабіць у тым ліку вынікі нам, там, іншым людзям, что, ну, трэба быць больш асцярожным, трэба давяраць іншым, ну, сябрам знаходзіць, как-то дзеліцца з этой інфармацыяй, не намагацца самому абыграць спецслужбы, якія там трэніруюцца это ўсё рабіць, і але там не паспелі абмеркаваць эту заяву, вот, і калі яшчэ і офіс неяк бросіў Аліну, это была вельмі дзіўная ситуация, вось, таму я на этом акцэнты асоба не рабіў. Лизавета, но я не зразумеў пытанне, логіка незразумелая, растлумачце па пунктах, калі ласка, Евген. Што растлумачыць па пунктах, логіка чаго? Ну, калі вы зразумелі, то... Может, это датычна того, что самое основное пытанне, ці ведалі ў офісе, потому что Аліна спачатку казала, что там ведалі, потым яна выдаліла этот каментар, а на зеркале з'явілось, что Франк Гучорка сказал, что не ведалі. Потым Аліна сказала, нет, ўсё ж таки, там, здаецца, ведалі, але ў эфіру ў выніку сказала, что НДА яна не может доказать. Это забытая уже там ситуация. Ну, заблытана ўсё. Являецца ли пазіцыя Евгена по моему кейсу не перадузятай альбо базуецца на мінулых крыўдах Евгена? Евген? Ну, я, мне здаецца, намагаўся без крыўд ўсё. Ну, але атрымалася? Намагацца там, можа, і намагаўся, але атрымалася? Ну, атрымалася. А крыўды мінулыя ёсць, да? Ну, конечно, ёсць крыўды, як бы мы же все люди, и, конечно, ёсць какие-то эмоции, калі там кого-то лічыць, что вы были там, ну, как-то неправильно поводили, то, конечно, ёсць, але тым ліку, чаму я прэтэндую на сакратара, тому что я умею быць нейтральным и падыходзіць, намагацца да ситуации, падыходзіць да эмоцыі, там, спокойно, да, там, вот, арганізоўваў галасаванне, калі быў у службе протакола Координацыйнай рады дагэтуль, і іншыя ад людзей ёсць давер, што як бы я там роўна да ўсіх падыходжу. Так, ну тут уже пытанні да Аліны пішуць. Хеджигер, ну давайте без маніпуляцый. Якія
супрацоўніцтва со спутником были у Еўрарадыё, расскажите мне, калі ласка, давайте тады так, а ці не павінен Сергей Чалы злажыць паўнамоцтвы за супрацоўніцтва с Лукашенком, а БПЦ злажыць паўнамоцтвы за тое, что супрацоўнічае з Чалым, у якого было супрацоўніцтва з Лукашенком, а Ольга Лойка не павінна сысці з журналістыкі, тому что яна супрацоўнічала і вела праграму сумесна з Сергеем Чалым на БПЦ, які супрацоўнічаў з Лукашенком. Ведаеце, глупства не пішыце, можа быть, прасцей жыць будзе. Так, хотя, конечно, вось пытанне про тое, что цкаванне Аліны полностью сгенераванае КДБ, і ўсе, хто павёўся на цкаванне, марыянеткі КДБ. Ёсць і такое меркаванне? Ну, дзеля Бога, але я кажу, можете нават не глядзець інтэрв'ю Пратасевіча, дастаткова просто чытаць, што піша, кажа Аліна, і калі вы заўважаеце вот эти несастыкоўкі, то, на мой погляд, все становіцца больш-менш зразумела. Ну і на завяршэнне ўсё ж таки звернемся трошечку. Ладно, Аліна ўсё ж таки наконт мандата будзе вырашаць там сама сумесна со сваім спіскам. Еўрапейскі выбор з усім астатным там пытанне ўжо прынятае. Мне, дарэчы, падабаецца яе выказванне і как бы намер скарыстацца гэтай сітуацыяй, можа быть, сваёй сітуацыяй на карысць беларускага пытання, потому что вось свой кейс дэманструючы, там, скажем, у Нямецчыне, уладам Нямецчыны, паказваць, што вось глядзіце, на маім прыкладзе я зрабіла памылку, да, але гэта даказвае, што транспамежныя рэпрэсіі і такі ціск з боку лукашэнкаўскага рэжыма працягваецца, і беларусы знаходзяцца ў небяспецы. Ну, тут можна павярнуць любым і на карысць. Да, ну, калі вот паглядзім відосы, які потым Аліна рабіла, та, напрыклад, на замежную аўдыторыю, там, на ангельскай мове, там уже нічого не згадваецца, напрыклад, про кружок, в якім яна заяўляе, што она згодна на супрацу с СБУ. Так, і это уже трохи як бы утайванне фактаў, тому не можем ведаць, што там Аліна скажа іншым. Ситуация с Мамаевой и вот заявой спіса «Еўрапейскі выбор» про страту даверы. Як гэта ўсё, і гэтая ситуация, і с Харрисовой там ужо ствараюць нейкі імідж будучай координацыйнай радзе? Ну, конечно, нет. Ну, в смысле... Что нет? В смысле, ну, потому что, глядите, Координаційна рада, ну, как бы мы это все уявляем, як там протапарламент, парламент в экзале, а ў парламенце заўжды розныя сілы. Там ёсць, ну, в залежнасці, конечно, ад закона Украины, могут быть и фашисты, и коммунисты, либералы, консерваторы. И это, как бы, нельга его так оценивать, потому что парламент — это, как бы, срэз грамадства, ну, хутчэй грамадства, якое там прыняла ўдзел у выборах, так? И тому можна лепш выказваць свои какие-то симпатии, антипатии там да асобных спісаў, сябраў Координаційнай рады, але агулам да Координаційнай рады вельмі добра, што у нас ёсць такі інстытут. Такого у Беларусі яшчэ, ну, новочасна не было, і добра, што і людзі ўдзельнічаюць у гэтых выбарах, маюць сваіх прадстаўнікоў, праз якія мы можам прасоўваць вот нашу повестку там на міжнароднай арэне, так, не трэба забываць, што ўсё ж такі Координаційная рада ўдзельнічае ў стратэгічных дыалогах, фарміруюць дэлегацыю Рады Еўропы там і іншых арганізацыях. Дзякуй вялікі. Ну што ж, дзякуй, Евген, за тое, што вы агучылі як сваю пазіцыю, так я разумею і пазіцыю фракцыі наступа. Нет, сваю. У першую чаргу маю, а тэзы я агульна абмяркоўваў некаторыя, але ўсё ж такі тут я больш казаў ад сябе. Ну, добра, прыняў удар на сябе. Дзякуй вялікі. Ўсё ж такі будем працягваць супрацу, будем сачыць сумесна за тым, што адбываецца ў Координаційнай радзе, ну, тым больш, калі вы станеце сакратаром, то складзеце мандат, адпаведна, не будете дэлегатам, я так разумею. Вот это адзіная асоба, якой мандат прыпыняецца у межах Координаційнай рады. Таму зможаце штосьці таксама знутры нам нейкія інсайды даносіць.
Ну, конечно, да. Я, ведаеце, просто забыў дадаць, што я же паралельна, вот, калі пачаў у Карнацыйнай радзе працаваць, я прыслухаўся да крытыкі і паступіў у Польшчы на права. Я зараз вывучаю права, там вот уже скончыў першы год. У меня больш ёсць разуменне вот этих працэсаў, як працуюць сапраўдна дзяржаўныя органы, і магу уже некаторыя рашэння імплементаваць у Карнацыйнай радзе, рабіць ее больш прафесійнай. Ну, будзем з цікавасцю за гэтым назіраць. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі ў эфіры быў кіраўнік камісіі па пытаннях статута і сябра фракцыі наступу ў Карнацыйнай радзе 4-е скліканне. Ну, пакуль яшчэ сябра фракцыі, а там глядзіш, як яно пойдзе. Тым не менш, Евген Караулаў быў з намі. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй.